Маляўнічыя агні, святлодынамічныя элементы і навагоднія ёлкі як арт-аб'екты. Мінск рыхтуецца апрануць свой святочны ўбор. Упрыгожаць вуліцы і плошчы 26 навагодніх дрэў. І для кожнай унікальны дызайн. Так, дэкорам з паэтычным акцэнтам упрыгожаць навагоднюю ёлку каля нацыянальнай бібліятэкі. Рознакаляровы алфавіт у якасці цацак выкарыстаюць упершыню. У сапраўдны арт-аб'ект пераўтворыцца і святочнае дрэва каля палаца спорту.